Душа салдата Мікола Арочка. Маладога байца пасля допыту прыцягнулі фашысты ў хлявок. Пачарнеў ад падцёкаў і поту, душыць смага, вады хоць глыток. У застрэшы зашастала. Хто там? Зноўку ціш. Можа, шум у вушах? Сэрцам чуў, ёсць жывая істота, ёсць паблізу жывая душа. Ён прыпаў да бярвенняў шчакою, убіраў кожны шорах і пах, і над ім, над замшэлай сцяною, раптам спуджана фыркнуў птах. Воін поўз з хваравітаю прагай, як па следзе галодная рысь. Непатольная, хіжая смага прымушала караскацца ўвысь. Задыхнуўся, зірнуўшы ў гняздзечка, так спакусліва ў ім белягцяць свежых, цёпленькіх 5 яечкаў, то ж глыточкаў маленькіх 5. На двары недзе птушачка плача. Ёй шкада, ну вядома, шкада, і з маленства ўсплыў голас матчын. Крый жа Бог, не спары гнязда. Адвярнуўся, і споўз ён, хмурны, хай выводзіць маленькіх сваіх. Шмат і так вакол гнёзд разбураных, гнёзд птушыных і гнёзд людскіх.